Заняткі пачаліся з лёгкай размінкі і майстар-класаў. Студэнты Гомельскага медыцынскага універсітэта у якасці валанцёраў дапамагалі выхаванцам. На трэнінгу распавялі аб правільным харчаванні, карысных звычках, паказалі комплекс практыкаванняў, якія дапамогуць заставацца ў добрай фізічнай форме. Коррекция для нас – важное направление для развития данных детей. На уроках физической культуры и адаптивной физической культуры, а также, спасибо вот этому тренингу, развивается крупная координация, крупная моторика и мелкая моторика у учащихся. Тренинг проходит у рамках сумеснага плана мерапрыемстваў прэзідэнцкага спартыўнага клуба и беларускага камітэта Special Olympics. Асноўная мэта – навучыць навыкам здаровага ладу жыцця дзяцей і моладзь з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця. Асноўная ідэя ў тым, што спортсмен Special Olympics – гэта перш за ўсё здоровый спортсмен. Мы проводим тренинговое мероприятие для того, чтобы научить наших детей понимать, что значит здоровье, зачем его беречь. И тренируем различные функции. Это дыхание, это сердечная мышца, это различные психические процессы, которые тоже помогают спортсменам сосредотачиваться, собираться с силами, собирать все свои возможности, чтобы побеждать впоследствии на соревнованиях по программам Special Olympics. Для гэтых дзяцей кожны выхад на спартыўную пляцоўку – маленькая перамога над сабой. Special Olympics дае магчымасць не толькі палепшыць фізічную форму, але і знайсці сяброў, паверыць у свае сілы і адчуць сябе часткай вялікай спартыўнай сям'і.